Гартаючы вось старыя кнігі па новай рознай энцыклапедыі, я ў адной з кніг знайшоў, што ў нас на Беларусі быў калісьці нейкі тараканьскі манастыр. О! І што цікава такая назова таракань? Нейкая не беларуская назова гэта таракань. І вось я падумаў, трэба мне ў гэтым разабрацца і пабачыць усё на свае ўласныя вочы. Дзень добрый панству! Адшукаць, я вам скажу, таракань у нас на Беларусі аказалася не так ужо і цяжка. Вся справа ў тым, што вось гэтая вёсачка Імянін крышачку больш за 100 гадоў раней называлася Тараканню. Вось што, паважаныя. А знаходзіцца вёсачка Імянін у Драгічынскім раёне Брэсцкай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, дык што, паважаны, пойдзем расследуем нашу гэтую гісторыю пра Імянін таракань. Чаму гэтая вёсачка, паважаная, звалася Таракань, тут мясцовыя мне жыхары расказалі такую гісторыю. Яны кажуць, што калісьці вось тут, кажа, былі балоты, непралазныя балоты, ну палезьце, што ж вы хочаце. І вось праз гэтыя балоты, значыцца, кажуць, ехала княжна Тараканова. І вось ехала на праз гаць, і нешта коні спужаліся чаго ці што, кінуліся ў бок і ў багну, значыцца, туды. І ледзь княжна Тараканова тут не ўтапілася. І яна пачала маліцца шчыра Богу, каб ён дапамог ёй выратавацца. І пан Бог працянуў ёй руку, і коні вынеслі княжну, значыцца, на цвёрдае месца. І вось яна стала і сказала, што на гэтым месцы трэба паставіць царкву і манастыр. І вось тых часоў, кажуць, месца гэта і завецца Таракань. Так гэта, панове, ці не так, але самі ведаце, з легендаю не паспрачаешся. Вось. Але што цікава, што першая ўзгадка вось пра Таракань звязана менавіта з жанчынаю. Уся справа ў тым, што ў 1517 годзе жонка валынскага, значыцца, кашталяна Агата Песачынская аб'язджала вось свае ўсе літоўскія ўладанні. Ну, так раней называлі Беларусь, Літва. Ну і вось, аб'язджаючы гэта свае ўладанні, вось вёску Таракань і іншыя, значыцца, вёскі, яна заўважыла, што тут, у гэтых вёсках, няма хвалы Божай, што людзі тут Богу не моляцца, моляцца яшчэ перуну і дажбогу, што язычнікі жывуць. І тады яна вырашае вось Таракань і іншыя вёсачкі падараваць мітрапаліту Кіеўскаму, каб ён вось тут у Таракані, значыцца, пабудаваў царкву Святой Тройцы і заснаваў манастыр для манахаў.
Але вось царкву тут і манастыр адразу не пачалі будаваць, паважанае панства. Разумееце, у чым справа вось? А не пачалі будаваць таму, кажуць, што ў хуткім часе памерла Агаф'я Песачынская, вось, і мітрапаліт кіеўскі Солтан. Ён чамусьці не стаў спяшацца тут будаваць гэты манастыр і царкву, а узяў іх таракань, вось гэтую зямлю гэтую, перадаў свайму біскупу Паісію, а праз некалькі гадоў памёр і мітрапаліт Солтан. Ну вось і гэта зямля ўжо таракань засталася ў прыватнай, значыцца, уласнасці біскупа Паісія. І хто ведае, панове, як бы развівалася там усё далей, калі б вось у нас на нашай зямлі не адбыліся такія вельмі важныя падзеі, якія шмат у чым вырашылі далейшы лёс нашай з вамі бацькаўшчыны. У 1596 годзе, паважанае панства, вось тут недалёка у Бярэсці была заключана унія паміж праваслаўнымі і каталікамі. Гэта значыцца, быў такі заключаны саюз. Справа ў тым, што вось наша праваслаўная шляхта, яны хацелі вось трымаць вось гэты уплыў маскоўскай царквы на Беларусь. І таму заключылі унію такую, ну і падчыняць ужо пачалі папе рымскаму, захаваўшы пры гэтым усе праваслаўныя абрады. І вось у уніяцкіх храмах уже набажэнствы пачалі весціся на ўсім зразумелай, роднай беларускай мове. І вядома, што уніятаў тут у нас усе падтрымалі. І дзякуючы менавіта уніі, дзякуючы менавіта уніятам на нашым родным краі, на Беларусі, пачалося вось развіццё нацыянальнай культуры, значыцца, навукі і рэлігійнай думкі. Дык вось тут, паважанае панства, у гэтых разумных кніжках гаворыцца аб тым, што гэта менавіта уніяты звярнулі, значыцца, увагу на тое, што вось зямля гэта тараканская, выдзеленая нябожчыцай Агатай Песачынскай дзеля услаўлення Бога, выкарыстоўваецца не па назначэнню. Разумееце, тут не Бога ўстаўляюць на гэтай зямлі, а рэпу тут сеюць. Вось, і яны вырашылі навесці тут парадак. І вось на гэтых землях яны узялі і па завяшчанню Агаты Песачынскай пабудавалі тут, значыцца, царкву і уніяцкі манастыр. Вось сюды прыйшлі монахі-базыляне. Гэта адзіны уніяцкі манаскі ордэн. І вось менавіта тут, у тараканскім манастыры, пачынаючы з 1656 году, і праходзілі усе, значыцца, такія, галоўныя уніяцкія сходы. І уявіце сабе, паважанае панства, што вось гэта сённяшняя невялічкая вёсачка калісьці была цэнтрам уніяцтва. Уявіце сабе, што вось тут пры манастыры будуе сабе рэзідэнцыю сам уніяцкі мітрапаліт кіеўскі і ўсяя Русі Кіпрыян Жахоўскі. А калі Кіпрыян Жахоўскі памёр мітрапаліт, то тады вось таракань становіцца рэзідэнцыяй генерала, кіраўніка усяго ордэна базылян. Гістарычная даведка. Базыляне, монахи уніяцкага ордэна святого Базыля Великого. Узнік пасля абвяшчэння Берасцейскай уніі 1596 года з праваслаўных монахаў, якія прынялі унію. Паступова ордэн станавіўся вельмі уплывовым. Так, згодна з прывілеем 1635 года караля Уладзіслава IV з епіскапам грэка-каталіцкай царквы маглі выбірацца толькі монахі-базыляне. Паводле статута 1658 года проці-архімандрыт ордэна абіраўся на генеральной капітуле на 4 гады і падпарадковаўся кіеўскаму мітрапаліту. І на гэту, паважаны, тараканскую зямлю, вось на гэты манастыр пачалі класці вока, кажуць, і праваслаўныя. Пачаліся тут нейкія спрэчкі, значыцца, з гэтай зямлёю. Ну і паставіў такую моцную жирную кропку на ўсім гэта тагачасны генерал, кіраўнік ордэна базылян Леў Кішка. Ён пабудаваў тут новую мураваную царкву, перабудаваў манаскі ўвесь гэты корпус і даслаў каралю Аўгусту II ліст, значыцца, каб той выдаў яму такую паперу, якая была б самай сапраўднай паперы, і каб ніхто не мог да яго прыдавіць ніякіх прэтэнзій. І кароль Аўгуст II такі ліст яму сюды прыслаў. Вось я вам зараз прачытаю.
Мы, Август II, Божьей лаской король Польши, зацвярджаем, што кляштару і царкве ў вядомых тараканях даецца гэты ліст навечна. І з надыходзячага часу ніякія паперы іншыя, у тым ліку і каралеўскія, таму манастыру перашкаджаць не могуць. Вось так. І вось таго часу в гэтым тараканскім манастыры пачаўся, можна сказаць, такі залаты век. Тут пачаліся будавацца ўсё новыя гаспадарчыя розныя пабудовы. Пачалі праходзіць розныя уніяцкія сходы. А ў 1780 годзе уніяцкі біскуп Дашкевіч тут будуе новую уніяцкую багаяўленскую царкву. Але вось пасля падзелу Рэчы Паспалітай, калі Беларусь увайшла ў склад расійскай імперіі, то уніяцтва было забароненае. І на уніятаў пачаўся вельмі моцны ціск. У тараканскім манастыру сярод балотаў сабралася ўсё кіраўніцтва уніятаў з Польшы, Літвы, Украіны, каб вырашыць лёс уніятаў на тэрыторыі расійскай імперіі. І вось тут менавіта і адбыўся іх апошні уніяцкі сход у тараканскім манастыры. І на сённяшні дзень ад гэта знакамітага тараканскага манастыра нічога не засталося. Хіба вось гэтая нейкая гаспадарчая будыніна. Аднаўленне тараканскага манастыра, паважаныя, аднаўленне уніяцтва тут пачалося толькі ўжо ў 20-х гадах мінулага стагоддзя, калі гэта тэрыторыя была тэрыторыяй Польшчы. І вось палякі пачалі спрыяць таму, каб аднавіць уніяцтва. Ну і вось у гэтым тараканскім манастыры была адкрыта аграрна-земляробчая школа, дзе вывучалі там на аграномаў, на пчалаводаў, ну шмат якія сельскагаспадарчыя там прафесіі. Але галоўным, конечно, месцам тут зноў стала багаяўленская уніяцкая царква, якая была зноў жа перададзена уніятам. І вось у гэтай царкве службу вёў знакаміты уніяцкі святар Данат Навіцкі. Гістарычная даведка. Данат Навіцкі, уніяцкі святар. У 1916 годзе вучыўся ў Санкт-Петербургскай каталіцкай семінарыі. У лістападзе 1923 года арыштаваны падчас савецкіх ганенняў каталіцкай царквы. Пазней па адмену вязнямі выязджае ў Польшчу. На тэрыторыі сучаснай заходняй Беларусі, што была ў складзе Польшчы, Данат Навіцкі далучыўся да адраджэння уніяцкай царквы. У гісторыі гэта адраджэнне уніяцтва атрымала назву Неа-Унія. Слыў адным з выдатнейшых беларускіх уніяцкіх святароў таго часу. Слава пра Даната Навіцка разыходзілася такая, што ў 1938 годзе Таракань наведаў апостальскі нунцый, пасол Ватыкана. І малая вёсачка можа ганарыцца тым, што на яе звярнулі ўвагу у апостальскай сталіцы. І вось сюды, у Таракань, прыехаў апостальскі нунцый, каб пазнаёміцца з дзейнасцю знакамітага уніяцкага святара Даната Навіцкага. Вось тут на калгасным гэтым двары, на тэрыторыі старажытна-тараканскага манастыра, шмат у якіх месцах абвальваецца зямля і адкрываюцца вось падземныя хады. І вось мясцовыя жыхары мне расказалі, што па некаторых падземных гэтых лазах яны хадзілі. І адзін, говорць, з іх самы-самы вялізны вядзе пад рэчку ў тое месца, дзе калісьці стаялі дамы, дзе жылі ксяндзы, а другі ў прадлеглы бок на балоты да лесу.
У 1939 годзе, калі сюды ўвайшлі бальшавікі, то вы самі разумееце, для іх тут святога нічога не было. Яны пачалі руйнаваць усё, што тут бачылі. А падчас Другой сусветнай вайны на тэрыторыю кляштара зайшлі партызаны, і яны падпалілі кляштар, і кляштар увесь гэты драўляны згарэў. Але вось царква уніяцкая, она стаяла, і у 60-х годах мінулага стагоддзя гэтыя ваінствуючыя атэісты залажылі ў царкву дынаміт і ўзарвалі яе. А з цэглы храма пачалі тут на тэрыторыі манастыра будаваць кароўнікі, свінарнікі ды стайні. І вось гэты камень, гэта адзінае, што на сённяшні дзень засталося ад знакамітай тараканскай богаўяўленскай царквы. Калі ў 1939 годзе сюды ўвайшлі бальшавікі, то яны адразу кінуліся ў храм і давай рубаць сякерамі гэты старажытны драўляны алтар, выносяць на вуліцу старажытныя уніяцкія абразы і класці іх на вогнішча, і паліць абразы, старажытныя кнігі, і трушчыць усё, што пападалася ім пад рукі. Але вось тое-сёе з царквы мясцовым жыхарам удалося выратаваць і схаваць. І пазней яны знаходзіліся ў каплічцы, вось тут на могілках, на мясцовых. І вось калі была пабудаваная гэта царква, уніяцкія гэтыя святыні былі перанесены ў новы храм. Тут вось у вёсцы на мясцовых могілках захавалася колішняя каплічка. Такія каплічкі ставіліся на ўсіх раней могілках. І вось сюды, у гэтую каплічку, калі чалавек паміраў і душа ўжо выпраўлялася у іншы свет, то тут вось у гэтай каплічцы, значыцца, нябожчыка ўжо чыталі апошнюю малітву на дарогу ў вечнасць.
За саветамі храмы будаваць было забаронена. І вось калі мінулі тыя страшныя часы гэтай атэістычнай вакханаліі, то вось людзі пачалі думаць аб тым, каб зноў паставіць тут храм у гэтым святым колішнім месцы. І вось тады яны пачалі збіраць грошы на будаўніцтва тут, значыцца, царквы. І калі грошы сабралі, то пачалі выбіраць месца. І ўсе хацелі паставіць храм там, дзе ён стаяў колісь, спакон веку, сотні гадоў. Але там уже быў калгасны двор, там уже стаялі свінарнікі і кароўнікі. І тады мясцовыя жыхары вырашылі ставіць храм вось тут, на ўскрайку вёскі. І ў 2004 годзе вось тут з'явіўся гэты свята-богаяўленскі храм, праваслаўная царква. Ну, а чаму таракань сёння завецца імянін? Ну, панове, я вам скажу, тут была такая справа. Недзе ў 19 стагоддзі вось пачалі аб'ядноўваць, значыцца, вось вёсачкі навакольныя ўсе. Ну, это былі не вёсачкі, такія вуліцы проста, некалькі вуліц. І кожная вуліца мела сваю назову. Вось вуліца была Таракань, вуліца там яшчэ нейкая, вуліца Імянін. Ну, і чамусь аб'яднаўшы ўсе гэтыя вуліцы, вырашылі назваць не Таракань, як заўсёды звалася, а Імянін. Але ў гонар чыіх імянін назвалі вёску? Можа, ў гонар імянін княжной Тараканавай, а можа, ў гонар імянін Агаты Песачынскай, ці можа, каго за генералаў Базылян? А аб гэтым гісторыя маўчыць. На гэтым яна ставіць пытальнік. Княжна Тараканава, Таракань, Тараканьскі уніяцкі манастыр – усё гэта, панове, засталося ў мінулым. А мы жывем сёння і са свайго ўчарашняга павінны браць усё-такі самае лепшае, самае лучшае, каб упэўненым і моцным крокам ісці ў нашае заўтра. Поспехаў вам, всё самае найлепшае!